Дзень добрый, панове! Вёска Беня-Кони, якая знаходзіцца ў Воранаўскай раёне Гродзенскай вобласці, былое Великое княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Ну, паважанае панства, адкуль такая назова? Ну, я вам скажу, про гэту назову ходзіць вельмі шмат розных верагодных і неверагодных гісторый. Мне нават тут распавялі пра нейкага Генценшлюбера Беню, якога насілі коні тут па вёсцы. Але я вам скажу, паважанае панства, не Генценшлюбер Беня, не ягоныя белыя коні да назовы гэтага паселішча не маюць аніякага дачынення. Таму што гэтыя мясціны – гэта старажытная Літва. І назова гэтая, панове, балцкая. І хутчэй за ўсё, ну, навукоўцы кажуць, што назова вёскі паходзіць ад балцкага прозвішча Беня-Кайніс. А магчыма яшчэ і ад прозвішча Бень. Таму што вось у гэтых мясцінах прозвішча Бень, кажуць, вельмі распаўсюджанае. Ну дык што, будзем разгадваць нашу з вамі гісторыю. Пісьмовыя крыніцы, паважанае панства, гавораць, што гэтая вёска ім вядома яшчэ аж 16 стагоддзя. І ў 1529 годзе тут, значыцца, уладарылі две сястры – Алена і Ядвіга Томкавен. Ну, а сёстрам гэтым, канешне, Беня-Коні патрапілі ад іхняга бацькі, якога звалі Томка. Ну, але доўга, кажуць, сёстры тут не ўладарылі. Ну, адным словам, гэтыя землі вельмі хутка пачалі набываць сабе людзі ваеннаслужывыя, баяры. І тут пачалі ўжо ўладары такія баяры, як Ятаўтавічы, Некрашевічы, Касцевічы. І яшчэ нехта забыў прозвішча, хай на мяне ўжо не крыўдзяцца. Але баяры, панове, тут надоўга чамусьці не затрымаліся. Мусіць, пайшлі на вайну, Бог іх ведае. Таму што ў 1553 годзе тут у Беня-Конях гаспадарамі сталі ўжо шляхцічы Ямантовічы. Дарэчы, шляхцічы Ямантовічы, яны паходзілі ад старажытных літоўскіх князёў, якія па легендзе радавод свой вялі ад літоўскага князя Едруса. Ну, а вось праз 3 гады пасля Ямантовічаў у 1556 годзе Беня-Коні становіцца ўласнасцю вялікага князя, Великое княства Літоўска і караля Польшчы Жыгімонта II Аўгуста. При каралю Жыгімонце II, паважанае панства, вось Беня-Коні, гэта ўжо было сяло гаспадарскага двара Рудаміна. Ну і з самых такіх важных аб'ектаў, вядомых, значыцца, нам, у Беня-Конях была карчма. Ну, я хочу сказаць вам яшчэ, што вось нашу беларускую карчомку бывае параўноўваць з рускім кабаком. Дык я вам хочу сказаць, што гэта зусім няправільна. Бо рускі кабак, яго функцыя была проста продаж гарэлкі. У кабак, значыць, там заходзілі, налівалі, выпівалі, чыста па-руску, так. А вось у нашай беларускай карчомцы не. У нашай беларускай карчомцы спраўлялі святы, падпісвалі розныя пагадненні, вырашаліся спрэчкі, ну, па чарцы выпівалі, канешне, не без гэтага, як жа так. Ну, адным словам, наша беларуская карчомка, гэта была нешта такая накшталт
сельскага дома культуры, куды людзі прыходзілі вось сябе паказаць, значыцца, іншых паглядзець, навіны розныя паслухаць. Ну, адным словам, наша карчма гэта была такая культурная установа. І вось тут у Беняконях, паважаныя, карчомка адна захавалася, будынак карчомкі. Вось гэта. Ну, праўда, гэта карчма стаіць не з часоў яшчэ Жыгімонта II Аўгуста. Яе пабудавалі крышку пазней, але мясцовыя жыхары кажуць, што гэты будынак карчмы тут стаіць з вельмі даўняга часу. У самовара я и моя Маша, а на дворе совсем уже темно. Как в самоваре, так кипит страсть наша, и месяц смотрит ласково в окно. Маша чай мне наливает, а взор ее так много обещает. У самовара я и моя Маша, прикуску чай и не будем до утра. Карчму, паважанае панство, нашы продкі выкарыстоўвалі нават у лекавай магіі. Вось расказваюць, што лепшым сродкам вылечыцца ад трассы гэта была карчма. Чалавек, які захварэў на трассу, ён запрагаў каня ўвечары і ехаў за вёску да бліжэйшай карчмы. Заходзіў у карчомку гэтую, ну і казаў да карчмара, говорит: «Шлёмка, налі мне 2 чарачкі гарэлачкі». Ну, шлёмка яму наліваў, той плаціў за 2, а выпіваў толькі адну, а другу пакідаў. І казаў: «Шлёмка, гэта моя цётка там будзе ехаць за мною, дык ты ёй аддасі». Сам выходзіў з карчмы і ехаў сабе далей. І назаўтра, кажуць, хваробу як рукой здымала. Ось, паважаныя, дактароў мала было, людзі самі лячыліся, здаровыя былі. Ну, а зараз, паважанае панства, дактароў шмат. Так што, калі што, не дай Бог, захварэеце, Господі памілуй, то звяртайцеся лучше да доктара. У першай палове 17 стагоддзя, паважаныя, у Беняконях з'яўляецца новы гаспадар Ян Чаплінскі. Ну і вось гэты Ян Чаплінскі, па ўсім, відаць, чалавек быў вельмі набожны. Ён паглядзеў, што вось людзі, значыцца, тутака у карчомку ходзяць, вось, ну, пагуляць, павесяліцца, па чарцы выпіць, і хваробы нават там лечаць. А вось храма Божага нямае, куды б людзі зайшлі ды Богу памаліліся. І ён у 1634 годзе у Беняконях будуе драўляны касцёл. І асвяшчаюць той касцёл у гонар Іоанна Хрысціцеля. Той касцёл, паважанае панства, пабудаваны Янам Чаплінскім, прастаяў тут вельмі доўга ў Беняконях. І толькі ў 1900 годзе замест старога драўлянага касцёла на колішнім намоленым месцы распачалося будаўніцтва вось гэтага новага цаглянага. І гэты касцёл будавалі на працягу 6 гадоў. І ў 1906 годзе гэты храм адчыніў свае дзверы для вернікаў. І ў тым жа годзе ён быў асвечаны, як і папярэдні, у гонар Іоанна Хрысціцеля. І вось Беняконскі касцёл, ён лічыцца помнікам эклектычнай архітэктуры з рысамі неабарока і неакласіцызму. Вось уже больш за 100 гадоў людзі ходзяць маліцца да гэтага храму. І ўжо больш за 400 гадоў, як тут у Беняконях на гэтым месцы з'явіўся першы касцёл. І вось, паважанае панства, да таго старога касцёла драўлянага, пабудаванага Янам Чаплінскім, хадзіла маліцца Богу Марыля Верашчака, якая была для наша Адама Міцкевіча як Лаура для Петраркі, як Беатрыча для Данте.
Правда, калі Марыля хадзіла сюды маліцца Богу, калі тут жыла она побач, то тады яна была ўжо замужам за графам Путкамерам. І яна пісалася ўжо не Марыля Верашчака, а графіня Марыя Путкамер. Гістарычная даведка. Марыля Путкамер у дзявоцтве Верашчака, шляхцянка, каханая Адама Міцкевіча і стрыечная сястра Ігната Дамейкі. Паходзіць са старажытнага роду Верашчакаў, гербу Касцеша. Нарадзілася ў Туганавічах 24 снежня 1799 года. Як трэцяе дзіця Антонія Верашчакі, маршалка шляхты Наваградскага павету, і Францішкі з роду Анцутаў, дачкі берасцейскага суддзі. Ахрышчаная 1 студзеня 1800 года ў касцёле Святой Ганны, што ў Варончы. Хроснымі бацькамі былі Іпаліт Дамейка, зямельны наваградскі натарыус, і Ганна Верашчака, наваградская падкаморыя. Летам 1818 года Адам Міцкевіч прыехаў разам з тамашам Занам у Туганавічы, дзе распачалося ўзаемнае, няспраўджанае і няшчаснае каханне Адама Міцкевіча і Марылі Верашчакі. На той момант Марыля была ўжо заручоная з графам Ваўжынцам Путкамерам, гербу Бражаціца, з якім пабралася шлюбам у 1821 годзе. Марыля Верашчака – імя акутанае легендамі. Ёй было наканавана ўвайсці ў гісторыю дзякуючы каханню. Лаура, Беатрыча, Марыля. Гэтыя імёны стаяць побач. Яе вобраз праходзіць праз усю творчасць сусветна вядомага паэтычнага генія Адама Міцкевіча. Памерла 28 снежня 1863 года. Калі Адам Міцкевіч разам са сваім сябрам Томашам Занам прыехалі ў Туганавічы да сваіх сяброў, братоў Марылі Верашчакі, то хата ў Туганавічах была зачынена на замок, таму што ўсе былі на жніве. І вось там на жніве, кажуць, Адам з Марыляй і пазнаёміліся. Там і ўспыхнула ўзаемнае вялікае каханне. Кажуць, што размову агульную яны знайшлі адразу. Марыля валодала добрай італьянскай, французскай, нямецкай мовай. Сама пісала вершы. Она іграла на фартэпіяна. Она добра ведала сучасную літаратуру. А яшчэ яна любіла вышываць і прымаць гасцей. Ну, адным словам, была такая сапраўдная лецінка. І Адам Міцкевіч стаў частым госцем у Туганавічах. Яны з Марыляй гулялі па парку, блукалі ля возера Свіцязь, якое Адам Міцкевіч апеў пазней у сваіх вершах, баладах і паэмах. Але вось маці Марылі Верашчакі была ўпэўнена ў тым, што бедны паэт не пара яе дачцы. Ну, таму што, па-першае, Верашчакі былі вельмі заможныя, Адам Міцкевіч паходзіў з беднай шляхты, а па-другое, Марыля тады ўжо была заручоная з графам Ваўжынцам Путкамерам, сімпатычным і багатым уладальнікам некалькі маёнткаў, за якога яна і выйшла пазней замуж. І вось калі яна за яго выйшла замуж, і аб гэтым сказалі Адаму Міцкевічу, то кажуць, што ён стаў тады падобным на абвугленае дрэва. Пазней у Адама Міцкевіча была свая сям'я, жонка, дзеці, але вось гэтае каханне ён пранёс праз усё жыццё. Марыля для яго была адзіная, каханая. І вось яго сябры бывала казалі, што ну што ён у ёй знайшоў? Яна зусім непрыгожая, навошта гэтай пакуты? Жанчына як жанчына. Але вось Міцкевіч бачыў гэтую усю красу, ён жыў ёю і пакутаваў ёй. І для яго Марыля была проста багіня непаўторнай прыгажосці. І вось калі б, відаць, не Марыля, не гэтае вялікае каханне, то і не было б тады паэта Адама Міцкевіча. У сваім вершы да Марылі Адам Міцкевіч пісаў: «Там, дзе страчаліся шчаснай парою, дзе раставаліся сумнай хвілінай, буду заўжды неразлучны з табою, бо ўсюды частку душы я пакіну». Марыля Верашчака перажыла Адама на 8 гадоў. Яна жыла тут недалёка, побач, у Больцінках, і сюды, у Беняконе, хадзіла да касцёлу маліцца Пану Богу. І вось тут, ля касцёла ў Беняконях, на цвінтары Марылю і пахавалі. Нарадзілася Марыля 24 снежня, а памерла 28 снежня. І вось ля яе магілы заўсёды ёсць кветкі.
Марыля была сапраўдная ліцвінка і палымяная патрыётка. А калі пачалося шляхецкае паўстанне 1831 года, то Марыля дапамагала паўстанцам, за што пазней разам з мужам і была арыштаваная. А падчас паўстання 1863 года Марыля зноў жа не засталася ў баку, а дапамагала хлопцам-паўстанцам. І нягледзячы на тое, што ёй тады ўжо ішоў 7-й дзясятак. І вось тут, у гэтых мясцовых лясах, на той час дзейнічаў паўстанскі атрад пад кіраўніцтвам хлопца з Воранаўшчыны Людвіга Нарбута. Гістарычная даведка. Нарбут Людвіг Тэадоравіч нарадзіўся 26 жніўня 1832 года ў маёнтку Шаўры, Воранаўскага раёну. Адзін з кіраўнікоў паўстання 1863 года у Беларусі і Літве. У 1850 годзе за рэвалюцыйную дзейнасць быў засланы радавым на Каўказ, вярнуўся на радзіму афіцэрам у адстаўцы. Адзін з першых на Беларусі сфарміраваў атрад, з якім 3 месяцы паспяхова вёў барацьбу супраць урадавых войск. У атрадзе Людвіга Нарбута, які падтрымлівалі сялянне, былі мастак Міхал Андрыёлі і паэт Францішак Багушевіч. Кастусь Каліноўскі 13 лютага 1863 года прызначае Людвіга Нарбута кіраўніком паўстанцкіх узброеных сіл Лідскага павета. Атрад Людвіга вызначаўся добрай арганізацыяй. Меў 2-3 узводы стралкоў, 3-4 узводы касінераў і ўзвод карабінераў, агульнай колькасцю ў 250 байцоў. А яшчэ меў 30 шабель, кавалерыі і абоз. У штабе былі прафесійныя вайскоўцы, амаль усе афіцэры. Медыцынскае абслугоўванне выконвалі некалькі прафесійных урачоў. Паўстанцкія ўлады прысвоілі Людвігу Нарбуту званне палкоўнік. Загінуў у баі. Людвіг Нарбут правёў некалькі паспяховых баявых аперацый вось у мясцовых лясах. І гэта стала вядома на ўсёй Літве. Ну, так раней звалі нашу Беларусь. І гэта, значыцца, узняло новую хвалю паўстання. У атрад да Нарбута пайшлі хлопцы і сялянне і шляхта. І вось аб гэтым стала вядома расійскім войскам. І яны кінулі супраць нарбутаўцаў каля 3 палкоў. Гавораць, недзе 3000 расійскіх шабель і штыкоў. Але нягледзячы на гэта, нарбутаўцы заставаліся няўлоўнымі і вялі баявыя дзеянні ў мясцовых лясах. І толькі ў выніку здрады карнікі змаглі акружыць ядро атрада нарбутаўцаў. У Дубіцкай пушчы завязаўся бой. І падчас бою вось Людвіг Нарбут быў паранены. Але нягледзячы на тое, ён працягваў кіраваць боем. І дзякуючы яму паўстанцы па Хмызняку і балоце змаглі адысці далей у лес і застацца ў жывых. Але вось сярод 13 загінуўшых паўстанцаў быў і камандзір атрада палкоўнік Людвіг Нарбут. Камандзір расійскага войска Тимофеев, як сапраўдны афіцэр, дазволіў ганаровае пахаванне паўстанцаў каля Дубіцкага касцёла. Але пазней, па загаду Мураўёва-вешальніка, гэтая магіла паўстанцаў была зруйнаваная. За польскім часам, 1930 годзе, на магіле паўстанцаў быў пастаўлены помнік. І стэла была ўпрыгожана арлом і пагоняй, баявымі знакамі паўстанцаў 1863 года. Вось Дубічы, гэта зусім недалёка, вось тут побач. Але зараз, панове, тут ляжыць мяжа. І Дубічы знаходзяцца ўжо на сённяшні дзень у Літве. І вось шкада, што у нас амаль не ўшаноўваецца памяць аб героях бацькаўшчыны, аб тых, што паклалі сваё жыццё за радзіму. Напрыканцы 19 стагоддзя праз Беняконі прайшла чыгунка. І тады ж у Беняконях быў пабудаваны вось гэты невялічкі чыгуначны вакзал. І вось у 1910 годзе восенню на гэты вакзал прыбылі навукоўцы, якія адкрылі ў Беняконях доследна сельскагаспадарчую станцыю. Ну і на гэтай станцыі Беняконя праводзілі розныя вопыты з рознымі гатункамі бульбы і зерня. І, дарэчы, у Беняконях быў вынайдзены новы гатунак жыта, які так і назвалі беняконьскі. А яшчэ тут праводзілі розныя вопыты з глебаю. І адсюль з гэтага вакзала на Санкт-Петербург, на Варшаву адпраўлялі колбачкі з зямлёю, з збожжам. І вось гэтая сельскагаспадарчая станцыя была ухвалена, значыцца, тут у Беняконях дэпартаментам сельскагаспадарчым Расіі. Вось. Ну і вось станцыя гэта беняконская праіснавала аж да 1959 года. І на сённяшні дзень, панове, ад яе ўжо анічога не засталося, ні аднаго будынка.
А вось вакзал гэты чыгуначны па прызначэнню дзейнічае і па сённяшні дзень. Дзякуй. Апошнімі гаспадарамі беняконяў былі шляхцічы галімонты. Вось пра іх, на вялікі жаль, паважанае панства, я нічога не ведаю. А вядома толькі тое, што яны вось тут, на ўскрайку беняконяў, на рэчцы Шальча, у 1900 годзе паставілі вось гэты вадзяны млын. І мясцовыя жыхары, паважанае панства, яшчэ добра памятаць, як пасля вайны тут доўга яшчэ малолі муку, значыць, з якой пяклі вельмі смачныя пірагі. Я вам хочу сказаць, што сцены вось гэтай будыніны яшчэ вельмі моцныя. І спадзяюся на тое, што тут знойдзецца яшчэ чалавек, які прыдумае новы рэцэпт для гэтай будыніны. А зараз, паважанае панства, я хочу павіншаваць вас з Новым годам! Шчасця, здароўя, поспехаў, каб жылі шчаслівыя, здаровыя і нічога не баяліся. Бо некаторыя вось кажуць, што ў 2012 годзе будзе канец свету. Я вам скажу, канец свету не будзе, усё будзе добра. А тое, што ў гэтым годзе нас чакаюць вялікія перамены да лепшага, гэта магчыма. Поспехаў вам і ўсё самага найлепшага. До побачення! З Новим годом!